Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час мясцовы», у студии Юлія Крук і галоўнае сёння. Поспех адзіны на ўсіх. У Палацы культуры падвялі вынікі 2017 года, ушанавалі майстроў сваёй справы, якія дасягнулі найлепшых вынікаў у розных сферах эканомікі, культуры і грамадскага жыцця. Быць уважлівымі і ведаць правілы ў раёне завяршаецца першы этап акцыі МНС «Дзень бяспекі. Увага ўсім». Для зручнасці пасажыраў з 3 сакавіка беларуская чыгунка пусціла яшчэ адзін цягнік з Мінска ў Полацк праз Маладзечна. Поспех адзіны на ўсіх. У Палацы культуры падвялі вынікі 2017 года і ушанавалі майстроў сваёй справы, якія дасягнулі найлепшых вынікаў у розных сферах эканомікі, культуры і грамадскага жыцця. Працягне тэму наш корэспандэнт. Хотя леташні год быў зусім нялёгкі, але сітуацыя ў раёне заставалася стабільнай і былі дасягнуты пэўныя вынікі. Удалося знізіць узровень беспрацоўя. Многія прадпрыемствы нарасцілі аб'ёмы прадукцыі, якая пастаўляецца ў 40 краін свету. Удасканальваецца аграрная галіна. У поўным аб'ёме выканалі свае планы будаўнікі. У бягучай пяцігодцы праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны Маладзечанскі раён, адзін з 12, вызначаны цэнтрам эканамічнага росту і ўваходзіць у пяцёрку валаўтвараючых раёнаў вобласці. Многолетним трудом и упорством, умом и талантом, мужеством и отвагой, любовью к своей малой родине создано все, что составляет сегодня гордость и славу Маладечны. У всех вас золотые руки и волевой характер. За вашими достижениями стоят годы кропотливого труда. Каждый из вас – это гордость и достояние Маладечнішчыны. Прыярытэтнымі накірункамі сацыяльнай палітыкі з'яўляюцца пытанні развіцця адукацыі і выхавання маладога пакалення. Сёння школа рыхтуе тых, хто будзе вызначаць эканамічнае развіццё Беларусі ў бліжэйшай перспектыве. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Людміла Кананович з асаблівай гордасцю адзначыла, што кожнай маладзечанскай школе, гімназіі ці каледжу ёсць чым ганарыцца. Позвольте мне не нарушать ту традицию, которая сложилась у нас и в прошлом году, и пригласить мне на эту сцену 3 молодых людей. На сцену приглашается Полина Гутырчик и Светлана Шульжицкая, которые получили золотую медаль на международном чемпионате кондитерского искусства в рамках 23-й международной продовольственной выставки ярмарки «Продэкспо-2017» в номинации «Художественная работа из теста. Пряники ручной работы». И Тихон Ковальчук, который занял первое место в областном этапе республиканского конкурса профессионального мастерства Wall Street Belarus 2018 по компетенции столярные работы. Я вас поздравляю и благодарю за то, что вы прославляли наш Маладеченский край. Памятные подарки, книги и сертификаты. Таксама ганаровымі граматамі і падзячнымі пісьмамі мінскага аблвыканкама адзначылі лепшых працаўнікоў раёна. Усе выступоўцы не забылі павіншаваць цудоўную палову чалавецтва з надыходзячым святам вясны. А шыкоўным падарункам для ўсіх прысутных стала выступленне нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі на чале з народным артыстам краіны, лаўрэатам дзяржаўнай прэміі прафесарам Михаілам Фінбергам. Маэстра таксама шчыра павіншаваў маладзечанцаў са святам, з заслужанымі ўзнагародамі і ўзгадаў пра тое, што і чарговы нацыянальны фестываль песні і паэзіі таксама не за гарамі. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, Іван Бялкоў, МКТВ. Хто патрапіў на дошку гонару, абвясцілі ў малым зале Палаца культуры. Лепшымі ў раёне прызналі 18 працоўных калектываў. Самых высокіх паказчыкаў у сваёй прафесіі дасягнулі больш за 50 чалавек. На ўрачыстым свяце перадавікоў узнагародзілі ганаровымі граматамі, дыпломамі, памятнымі знакамі і грашовай прэміяй. Лепшых сярод адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак і працоўных калектываў назвалі ў 10 номінацыях у сферах прамысловасці, будаўніцтва, транспарту, сельской гаспадарки, аховы здароўя, адукацыі, культуры и гандлю. Без команды я ничто, понимаете, да. Это как подводная лодка, все вместе, все дружно, за одно дело и все.
Па выніках мінулага года, як лепшы сярод населеных пунктаў у раёне на дошку гонару занесены Красненскі сельсавет. Прычым і само кіраўніцтва гэтай вёскі атрымала перамогу у асабістай намінацыі як лепшы старшыня пасялковага ці сельскага савета дэпутатаў. Третий раз за мое руководство мы занимаем первые места как лучшая административно-территориальная единица. Я в слова благодарности только могу сказать, что познается победы только трудом наших жителей. У спісе так званых перадавікоў каля 5 дзясяткаў прозвішчаў. Іх працу ацэньвалі па розных крытэрыях, у першую чаргу прафесійныя і маральныя якасці. Некаторыя з узнагароджаных нават занесены на мясцовую дошку гонару не першы раз, што даказвае адказнасць і самаадданасць маладзечанцаў у працы. Я второй раз номинируюсь на эту награду. Приятно, что замечают наш труд сельского работника. Прошлый год был непростой год, очень сложные погодные условия, но мы достигли хороших результатов и в зерне, и по рапсу. Поэтому всем спасибо. Акрамя гэтага, больш за 30 спецыялістаў розных арганізацый і прадпрыемстваў горада і раёна былі ўдастоены ганаровых грамат і падзяк маладзечанскага райвыканкама за добрасумленную плённую працу, высокі прафесіяналізм і значны асабісты ўклад у сацыяльна-эканамічнае развіццё рэгіёна ў 2017 годзе. Быць уважлівымі і ведаць правілы ў раёне завяршаецца. Першы этап акцыі МНС «Дзень бяспекі. Увага ўсім». Для выхаванцаў дзіцячых садкоў і школьнікаў супрацоўнікі маладзечанскага аддзела па надзвычайных сітуацыях арганізавалі і правялі шмат цікавых і пазнавальных мерапрыемстваў. Дзецям і падлеткам растлумачылі, што рабіць, калі чалавек трапляе ў незвычайнае становішча. Правальваецца пад лёд, разбівае дома тэрмометр ці трапляе ў задымленае памяшканне. Пэўны алгарытм правільных дзеянняў пры ўзгараннях вучні засвоілі з дакументальнага фільма, узнавілі свае веды па асабістай бяспецы падчас віктарыны. Проговорили о основных моментах самой эвакуации, каким образом она должна проводиться, каким образом должны действовать сами дети. Ну и, естественно, напомнили ребятам о том, что существует сейчас мобильное приложение МЧС Беларусь «Помощь рядом», которое является энциклопедией, в которой ребята могут почерпнуть много полезной для себя информации. Другі этап акцыі адбудзецца напярэдадні вясенніх канікул. Спецыялісты маладзечанскага ГРАНС выступяць на бацькоўскіх сходах і нагадаюць дарослым аб выкананні дзецьмі правіл пажарнай бяспекі падчас канікул. Фокусам ахвяроў 3 сакавіка ў міліцыю звярнуўся маладзечанец, з банкаўскай карты якога зніклі 800 рублёў. За дзень да гэтага ён атрымаў паведамленне ў сацыяльнай сетцы, дзе пад выглядам знаёмага махляр папрасіў пацярпелага даслаць рэквізіты сваёй карты, каб сябар мог перавесці на яе свае грошы. Пацярпелы выканаў просьбу зламысніка і ў гэты ж дзень даведаўся, што з яго рахунку зніклі 800 рублёў. Нягледзячы на заклікі супрацоўнікаў крымінальнага вышуку маладзечанскага РАУ, грамадзяне трапляюцца на махінацыі махляроў. Згодна з папярэднім заключэннем будзе распачата крымінальная справа па частцы 2 артыкула 212 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь «Крадзеж шляхам выкарыстання камп'ютарнай тэхнікі». Нагадваем, не дасылайце ў сацыяльных сетках фатаграфіі або дадзеныя сваіх банкаўскіх карт, нават калі пра гэта вас просяць бацькі або самыя блізкія людзі. Новыя правілы з пачатку вясны ў Беларусі змянілі правілы перавозак пасажыраў і багажу на чыгунцы. Такая інфармацыя з'явілася на сайце Савета міністраў. Змены замацаваны ў пастанове ўрада нумар 159 ад 27 лютага бягучага года. Зараз пасажыр цягніка зможа вярнуць розніцу ў кошце паміж першапачатковым і зноў аформленым білетам, калі кошт паездкі стаў меншым. У адпаведнасці са зменамі больш не трэба плаціць дадаткова за жывёлу, якую вязуць у кошт нормы ручной паклажы. Удакладнілі выпадкі, калі пасажыр вяртае нявыкарыстаны білет на цягнік з пранумараванымі месцамі і мае права атрымаць агульны кошт праезду ў білетнай касе. Цяпер перавозчык можа ў пэўных выпадках прадаваць квіткі на праезд стоячы, а людзі пры выкананні службовых абавязкаў прымяняць тэхнічныя сродкі, якія ажыццяўляюць відэазапіс. Для зручнасці пасажыраў з 3 сакавіка беларуская чыгунка пусціла яшчэ адзін цягнік з Мінска ў Полацк праз Маладзечна. Курсіраваць ён будзе зранку штодня, акрамя вызначаных дзён разам з цягнікамі бізнес-класа польскай вытворчасці.
Прыпынкі на маршруце ў Маладзечні, Вілейцы, Параф'янаве, Круляўшчызні і Падсвілле. Па словах прадстаўніка беларускай чыгункі, пакуль гэта будзе звычайны пасажырскі цягнік з праваднікамі, купейнымі і плацкартнымі вагонамі. Магчыма, у далейшым яго заменяць на больш камфартабельны састаў. Згодна з раскладам адпраўляецца са сталіцы ён у 6 гадзін 30 хвілін. У Полацк прыбывае ў 10:36. У зваротным кірунку цягнік адпраўляецца ад Маладзечынскага вакзала ў 19:05. Дабрацца да Маладзечны ці да сталіцы пасажырам хопіць 1 гадзіны 5 хвілін. Кошт праезду ў плацкарце складае амаль 4 рубля, цана купейнага білета 5 рублей 46 копеек. У сферы паслуг крама «Всё ніпачом» у гандлёвым цэнтры «Тройка» віншуе жанчын з надыходзячым святам і прапануе гледачам МКТБ 6, 7 і 8 сакавіка набыць тавары са зніжкай 15%. Пра умовы атрымання зніжкі раскажа наш корэспандэнт. Шукаеце падарункі да свята? Абавязкова зазірніце ў краму патрэбных і недарагіх тавараў «Всё ніпачом» у гандлёвым цэнтры «Тройка». Рабіце выгадныя пакупкі. На працягу 3 дзён тут дзейнічае зніжка 15% на ўсе тавары, акрамя прадуктаў харчавання. Специально для зрителей МКТВ наша компания подготовила акцию. Только 6, 7 и 8 числа для зрителей МКТВ скидка 15% на все непродовольственные товары. Приглашаем вас за покупками. Каб атрымаць зніжку 15%, на касе трэба назваць кодавае слово «Навіны». У краме «Всё ніпачом» шмат варыянтаў ідэй для падарунка, касметыка, парфумерыя, посуд, а таксама патрэбныя дробязі, якія задаволяць любую гаспадыню. Ёсць і святочныя наборы коштам да 10 рублёў. Самых маленькіх прадстаўніц жаночага полу парадуюць лялькі і іншыя цацкі, якія тут прадстаўлены ў шырокім асартыменце. У краме вялікі выбар бытавой хіміі, тавараў для кухні і ваннай, для уборкі, а таксама пледы, падушкі, тавары для рамонту, для рыбалкі, для аўтамабіля, дзіцячыя кнігі, сувеніры, тавары для хатніх жывёл, электратавары. Асартымент пастаянна абнаўляецца. Таксама ў краме «Всё ніпачом» можна набыць прадукты. І ўсё гэта па даступных цэнах. У краме пастаянна праводзяцца акцыі. Сачыце за аранжавымі цэннікамі і набывайце тавары са зніжкай. Плюс выгадная прапанова для пенсіянераў. Кожны панядзелак зніжка 10% на ўсе тавары. Не забудзьцеся, толькі 6, 7 і 8 сакавіка для гледачоў Маладзечынскага тэлебачання дзейнічае спецыяльная зніжка на ўсе тавары, акрамя прадуктаў харчавання. Назавіце кодавае слово «Навіны» і атрымайце зніжку 15%. Пацешьце сябе і сваіх блізкіх падарункамі. Милые дамы, от всего сердца и от всех работников сети магазинов «Всё нипочем» хотелось бы вас поздравить с наступающим праздником 8 марта. Пожелать вам весеннего настроения, улыбок, тепла и уюта в ваших домах. С праздником! «Всё ніпачом» – крама патрэбных і недарагіх тавараў. Час працы ў будні з 10 до 20 гадзін, у выхадныя з 10 до 19. Адрес крамы – вуліца Вялікі гасцінец 143, гандлёвы цэнтр «Тройка», 2 паверх. На гэтым у мяне ўсе навіны. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я. Заставайцеся з намі. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.